Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. І зараз са мной на сувязі сябра прэзідыума каардынацыйнай рады, сустаршыня аргкамітэта па стварэнні партыі Беларуская хрысціянская дэмакратыя Вольга Кавалькова. Прывітанне, Вольга. Прывітанне, прывітанне всім. Ну, найперш акрэслім тэмы, на якія мы будзем сёння гаварыць. Ну, так склалася па незалежных ад іх прычынаў, што пераважная большасць, ну, практычна ўсе сябры прэзідыума, найперш это кіраўніцтва каардынацыйнай рады, знаходзяцца альбо за межамі краіны, альбо за кратамі. І ввогуле так атрымалася, што палітычная актыўнасць сканцэнтравалася вакол альбо штаба Святланы Ціханаўскай, альбо нацыянальнага антыкрызіснае кіравання пад кіраўніцтвам, выбачайце за таўталогію, Паўла Латушкі. А што ж каардынацыйная рада? Вось зараз мы і даведаемся у Вольгі Кавальковай. Так што ж каардынацыйная рада? У чым яе актыўнасць і дзейнасць праяўляецца на сёння? Координаційна рада дзейнічае і працягвае сваю дзейнасць у Беларусі. Я нагадаю, што адным з крытэрыяў уваходу координаційнай раду было знаходжанне ў Беларусі, і сёння тыя сябры координаційнай рады, якія знаходзяцца ў Беларусі, маюць права голаса. Координаційная рада ажыццяўляе шмат праектаў, можна сачыць за імі у наших сацыяльных сетках, тое, што мы робім. Канешне, у той сітуацыі, калі фармавалася координаційная рада і са змяненнем сітуацыі ў Беларусі, крыху функцыянал яе змяніўся. Мы ствараліся у першую чаргу для перамоваў. Мы працягваем пра гэта казаць і ўнутры краіны за яе межамі, што зараз наша краіна знаходіцца ў тупіку, і выйсцем з гэтага тупіка якраз з'яўляецца, на наш погляд, з'яўляюцца перамовы, і мы працягваем настойваць на тым, каб яны адбыліся, бо сітуацыя в Беларусі зараз крытычная і ўнутры ўлады таксама. І мы таксама ладзім шмат грамадзянскіх праектаў, якія две задачы, две функцыі. Гэта працягваць ціск на ўладу і ствараць альтэрнатыўную грамадзянскую супольнасць, што таксама зараз адбываецца ў незалежных прафсаюзах, у тых арганізацыях, якія могуць прадстаўляць інтарэсы беларусаў незалежна. Вольга, ну вот я пачаў з таго, што калі называў цябе, то сказаў сябра прэзідыума каардынацыйнай рады, але ну фактычна, то калі браць, скажем, устаў каардынацыйнай рады, то быць яго сябрамі, тым больш узначальваць могуць толькі людзі тыя, якія знаходзяцца у Беларусі. То есть ці можна зараз цябе называць сябрам прэзідыума, калі ты за межамі? Можна называць сябрам прэзідыума. Усе тыя людзі, якія былі абраныя сябрам прэзідыума, імі працягваюць з'яўляцца. У нас ёсць выключэнне па галасаванню у сувязі з рэпрэсіямі, якія былі здзейснены ў дачыненні да сябра прэзідыума. Права голасу за імі застаецца незалежна ад таго, знаходзіцца на Беларусі ці не. Але дзейнасць самой каардынацыйнай рады ў Беларусі, наколькі ў тых умовах, якія зараз склаліся ў краіне, калі пастаянныя рэпрэсіі, калі нават засцяг на балконе суткі пагражаюць, ну і прысуджаюць, што пагражаюць, то што гаварыць пра нейкую там палітычную ці грамадзянскую актыўнасць? Што атрымліваецца ўсё ж такі рэальна зрабіць у гэтай сітуацыі? Планы там могуць быць вялікія, канешне, але вось КПД, як кажуць, ад гэтых планаў. Слухайте, Зміцер, канешне, гэта складана, але незалежна ад таго, што такі ціск, рэпрэсіі былі ажыццяўлены і працягваюць ажыццяўляцца на координаційную раду. Вы ведаеце пра тое, што новыя крымінальныя справы таксама зараз заведзены. Мы працягваем сваю працу ў легальным прававым полі. Яно вузкае, яно не мае, можа быць, на погляд мой як юрыста, таксама
нідзе няма дзе разгарнуцца, але гэта важна. І мы, калі я кажу про тое, што мы там займаемся, ці у нас там за адным з накірункаў працы з'яўляецца там выхад людзей з праўласных прафсаюзаў і ўваход іх у незалежныя прафсаюзы, выхад з усіх праўладных арганізацый, стварэнне сваіх арганізацый, правядзенне мясцовых сходаў, правядзенне і ці аб'яднанне людзей вакол катосаў па тэрытарыяльнаму прызнаку. Гэта ўсе кампаніі, ўсе тэмы, якія грунтуюцца на беларускім заканадаўстве. На жаль, канешне, зараз гэта не так проста рабіць, і, канешне, настрой людзей можа быць не такі пазітыўны, але ўсё роўна мы працягваем сваю працу, бо мы перамаглі, павінны гэтую перамогу замацаваць нават у такіх складаных умовах. Ну, чакайце, вот калі глядзець у адпаведнасці з тымі абвінавачваннямі, артыкуламі і крымінальнымі справамі, па якіх праходзяць сябры каардынацыйнай рады, то вы тут фактычна нейкая там Аль-Каіда, тэрарыстычная арганізацыя, вот, пра якую законнасць вашых дзеянняў можна ўвогуле казаць? Дмитрий, поглядите на меня, якая экстремистская организация. Добра замаскіраваная. Я юрыст, і ўсе мае калегі, і Максім Знак, і Марыя Калеснікава, якія працягваюць знаходзіцца ў вязніцы. Мы выкарыстоўвалі толькі легальныя магчымасці і распавядалі людзям, як яны могуць абараніць свае правы. І адзіная магчымасць, якую мы выкарыстоўвалі, гэта выбары. Гэта абсолютна канстытуцыйны спосаб прыходу да ўлады. Таму тут мне падаецца, што ўсе разумеюць. І, конечно, што тут казаць, калі ўсе гэтыя новыя крымінальныя справы, яны вызываюць з аднаго боку злосць, з іншага боку я разумею, што ўлада нервуецца. Яны не змаглі накапаць нічога па тым артыкуле, па якім яны ўзбудзілі ад пачатку крымінальную справу, і зараз яны заводзяць новыя крымінальныя справы, каб зноў на людзей ціснуць і паказваць некую дзейнасць і знаходзіць новыя нейкія доказы. Але зразумела, што яны нічога не знойдуць, бо я читала, і я думаю, што ўсе ведаюць і паглядзяць, што такое экстрэмізм, і гэта проста смешна. Адзіная тэрарыстычная арганізацыя экстрэмісцкая, якая дзейнічае, яна, на жаль, узбуджае гэтыя крымінальныя справы. Але вот гледзячы так вот на саму сітуацыю, скажіце, вот вы знаходзіцеся за мяжой, вот завялі супраць вас у тым ліку крымінальную справу. І для чаго? Вот што вам такога страшнага пагражае? Вот вы сядзіце там у Вільні, і ёсць крымінальная справа. І што гэта для вас? Ну, яны ж павышаюць стаўкі таксама. Тут ім патрэбна штосьці заўжды паказваць, што яны нейкую дзейнасць вядуць, што яны праводзяць працу, што яны выкрываюць нейкія арганізацыі. Таму тут пытанне ў тым, што, канешне, калі ты такое бачыш, што радасці ад гэтага ты мала адчуваеш, але гэта не азначае, што мы спынім сваю працу і не будзем працягваць рабіць усё, каб дэмакратыя ў нашай краіне была. Бо асноўнае, за што мы змагаемся? Мы змагаемся за то, каб абіраць сабе ўладу. Мы не згодныя з вынікамі выбараў, якія адбыліся 9 жніўня. І мы працягваем пра гэта казаць. Тут пытанне, Зміцер, у тым, што гэта таксама ціск на тых людзей, якія ўнутры краіны знаходзяцца. І, канешне, тут мы павінны адчуваць падтрымку міжнароднай супольнасці, бо калі такі ціск моцны, рэпрэсіі працягваюць ажыццяўляць на сябраў каардынацыйнай рады ўнутры краіны, канешне, гэта, можа быць, нас не так натхняе, але мы ўзялі на сябе адказнасць, і мы будзем працягваць ўсё рабіць ад сябе залежнае. І тут сітуацыя досыць таксічна выглядае, канешне, у Беларусі, калі шчыра. І яна патрабуе сумеснага рашэння ўсіх бакоў. Александр Лукашенко не хацеў, і зразумела, што ніхто ад яго не чакаў, што ён сядзе за стол перамоваў і будзе тут з кімсьці дамаўляцца. Мы ўсе ведаем, пра каго ідзе размова. Але той рэжым, які склаўся зараз у Беларусі, ён у перспектыве невыгодны нікому. І ні Расіі, ні Еўрапейскаму звязу, ні атачэнню Лукашэнкі. Ён невыгодны нікому. Таму мы працягваем настойваць на ўсіх тых сустрэчах, на якіх я бываю, і тых перамовах, якія адбываюцца па Zoom, мы працягваем казаць пра тое, што патрэбна вяртаць у павестку пытанне перамоваў
і калі там хтосьці не хоча размаўляць там з лідарамі Координаційнай рады ці з кімсьці іншым, трэба іншыя нейкія нейтральныя медыятары, якія могуць данесці нашу пазіцыю ў межах перамоваў з прыцягненнем і іншых суб'ектаў, як Расія, як Еўрапейскі звяз. Таму мы заўжды кажам пра пляцоўку АБСЕ. Слухайте, вам же ж далі нейтральную пляцоўку. Вон цэлы вот былы, можна сказаць, вязень амерыканкі стварыў цэлы круглы стол, на які запрашае ўсіх, нават Ціхановскую запрашаў пад гарантыі яго бяспекі, што яна бяспечна сюды даедзе. Чаму не скарыстацца? У нас была пазіцыя выпрацавана Координаційнай рады наконт вось гэтых так званых кольных столов, бо ёсць перамовы, у перамовах ёсць два важных аспекты. Першы аспект – гэта паўнамоцтвы тых людзей, якія удзельнічаюць у тых перамовах, яны павінны быць пацверджаны. Калі ёсць мандат прадстаўляць уладу, то ён павінен быць зразумелы. Калі ёсць мандат прадстаўляць дэмакратычную супольнасць, ён таксама павінен быць зразумелы. Тое, што адбываецца зараз, гэта імітацыя, там пра гэта ніякай размовы няма, гэта першае. А па-другое, ўсё ж такі у людзей павінны быць паўнамоцтвы для таго, каб рабіць імплементацыю тых дамоўленасцяў, якія ажыццяўляюцца падчас перамоваў ці кольных сталоў. Тут таксама пра гэта размова няма. Каго прадстаўляюць тыя людзі, якія сядзяць за сталом, хто прадстаўляе ўладу ў гэтых кольных сталах, незразумела. Таму як прымаць у гэтым удзел? Ну, зразумела, не любіце вы Юрыя Воскресенскага, вот відаць, тут не любіце завочна, значыцца. Такім чынам, маё пытанне, якое я вынесу анонс да нашай размовы пра тое, што ці ўсё ж такі у гэтай ўсёй сітуацыі можа быць час ужо закрываць гэты ініцыятыву гэтую пад назвай Координаційная рада. Прыйшоў ці не прыйшоў ўсё ж такі, на вашу думку? Бо ёсць, як я ўжо узгадываў, офіс Светланы Ціхановскай, ёсць ізноў такі вот антыкрызісныя кіравання латушкі. Ёсць іншыя структуры, якія дапамагаюць там беларусам кшталту Байсол, ёсць там салідарнасць спартсменаў. Хапае розных ініцыятыў і структур. У Беларусі, Зміцер, асноўны склад і асноўная частка людзей, якія ўваходзяць у Координаційную раду, яны знаходзяцца ў Беларусі, і казаць закрываць ці штосьці не закрываць, гэта не адпавядае рэальнасці, бо ў рэальных умовах мы не дасягнулі таго выніку, на які мы разлічваем. Калі мы яго дасягнем, тады будзем казаць или размаўляць пра то, што можа быць, мы падумаем. Але я бачу і Координаційную раду, я такую коаліцыю, асацыяцыю прадстаўнікоў розных накірункаў. Гэта не толькі палітыкі. У Координаційную раду, ведаеце, уваходзіць і бізнес, і настаўнікі, і медыкі, і працоўныя. Такіх унікальных фармаванняў у Беларусі не было ніколі. Я не памятаю, каб людзі так аб'ядноўваліся для некалькіх мэтаў і разумелі, што яны адзін з адным могуць утульна ўжывацца, працаваць і прымаць нейкія агулам рашэнні. Бо Координаційная рада зараз працягвае працаваць, і мы кожны тыдзень з асноўным складам Координаційнай рады праводзім сустрэчу ў Зуме. У нас ёсць галасаванне, калі нам трэба прыняць нейкае рашэнне, то мы галасуем у Тэлеграме. Таму праца працягваецца, і мы яе не спынім, пакуль асноўныя патрабаванні, якія былі сфармаваны пасля выбараў, патрабаванні грамадства, якія былі ўпершыню агучаны ў рэзалюцыі Координаційнай рады, не будуць выкананы. Гэта патрабаванне вызвалення палітычных вязняў, гэта патрабаванне спынення гвалту і прыцягнення да адказнасці тых людзей, якія у гэтым вінаваты, і гэта новыя выбары, і гэта трансфармацыя і мірны пераход улады праз прававое поле, праз рэформу, праз новыя выбары. Таму працы яшчэ ў нас хапае, і калі мы пабачым сітуацыю, она можа быць внутры досыць рэпрэсіўна, выглядае напружана, але унутры самой сістэмы таксама ўсё не маналітна.
і з-за гэтага яны вымушаны рэпрэсаваць розныя катэгорыі і грамадскага сектару, і медыкаў, і тут вы бачыце, што мне падаецца, што ні адна сацыяльная катэгорыя грамадзян не аказалася не пад ціскам у сённяшняй сітуацыі. Але яны таксама такім кожным ціскам і такімі рэпрэсіямі яны все больш, ну, гэта маё адчуванне, яны все больш заганяюць таксама сябе ў кут, і людзі не давяраюць, людзі не хочуць разумець, што такая дзяржава і што яна будзе існаваць далей. Гэта вельмі моцны палітычны крызіс, які трэба вырашаць, а ён не вырашаецца пасадкамі, рэпрэсіямі, крымінальнымі справамі. На мой погляд, ён павінен вырашацца перамовамі і разуменнем, тому што усім тым людзям, якія знаходзяцца на такіх высокіх пасадах, ім жыць у гэтай краіне, іх дзецям жыць у гэтай краіне. Яны зараз і руйнуюць, яны не будуюць яе, ні пра якую стабільнасць зараз не можа ісці размовы. Александр Лукашенко асабіста сёння руйнуе Беларусь. І з гэтым трэба штосьці рабіць. І калі не разумеюць гэтыя людзі вакол яго, якія знаходзяцца, но мне іх шкада, бо кожны з іх панясе адказнасць. Ольга, ну, калі там казаць пра тое, што людзям, якія там зараз вакол Лукашенка, ім жыць у гэтай краіне, ну, ім дастаткова паглядзець на прыклад Кабякова, які вось буквально днямі стала вядома, вельмі нядрэнна уладкаваўся ў той жа Расіі, так што і яны, можа быць, на гэта разлічваюць. Але я зараз пра іншае. Ось зараз ты адначасова нагадала пра асноўныя патрабаванні Каардынацыйнай рады, і ізноў чарговы раз прыгадала пра неабходнасць перамоў і дыялогу. От ты палітык дасведчаны. Што такое палітыка? Як кажуць людзі абазнаныя, палітыка – гэта мастацтва кампрамісаў. Уявім сабе сітуацыю. Лукашенко кажа: добра, перамовы, сядаем за стол, будзем перамаўляцца, весці дыялог. Ты сядаеш з другога боку, і першае, што ты робіш, ты зноўку кладзеш вось гэтыя патрабаванні асноўныя Каардынацыйнай рады. І што? А ён кажа: да вы што? Ну, палітвязні, ладно, выпушчу. Але ўсё астатняе, я вот как бы вот не спяшаюся сыходзіць, я лічу, што вот я там 80%, ўсё астатняе, там кампраміс будзе, на які вы пойдзеце кампраміс? Знаете, пытанне ў тым, што нельга пры ўладзе заставацца колькі гадоў, ну вось колькі яшчэ. Ён таксама разумее, што вось тая нелегітымнасць і непатрымка... Прошу прабачэння. Што тая нелегітымнасць і непатрымка ўнутры грамадства, яна досыць... Прабач, калі ласка... што гэтая непатрымка ўнутры грамадства, яна вельмі сур'ёзна адбіваецца і на яго атачэнні таксама. Таму казаць, што Александр Лукашенко разлічвае, што ён будзе пажыццёва знаходзіцца ва ўладзе, ну я б так не сказала, бо з іншага боку ёсць яшчэ Расійская Федэрацыя, якая таксама яго падціскае праводзіць канстытуцыйную рэформу. Яна прапануе інструмент. Вось яны кажуць: да, ёсць крызіс, да, ёсць праблемы. Мы лічым, што праблемы павінны вырашацца ўнутры беларускага грамадства. Вось вырашайце гэтую праблему канстытуцыйнай рэформы. Окей, можа быць і такі шлях, можа быць і канстытуцыйная рэформа, але гэта канстытуцыйная рэформа павінна праходзіць не ў такім фармаце зноў абдурвання беларускага грамадства з тым беларускім сходам, а рэальнага рэферэндума з рэальным размеркаваннем паўнамоцтваў паміж галінамі ўлады. Пасля зменаў Канстытуцыі праходзяць новыя выбары у прэзідэнцкія, парламенцкія. Вось нармальны механізм у прававым полі, які задаволіў бы, напэўна, і беларусаў таксама, бо ўсе разумеюць, што ну нельга далей так. А калі чалавек не хоча, а хоча сысці шляхам прававым, вось ёсць прававы шлях. Таму ёсць пра што размаўляць, працэдуры ёсць. І умовы, пра якіх гэта было б магчыма, таксама ёсць. Павінна аказваць ціск таксама і ўнутры краіны працягваць, і звонку. Бо, ну, как бы відавочна, што проста так ён не сыдзе. Проста так не сыдзе. Ну так, вось, і я глядзеў ваш нядаўні стрым на пляцоўцы Каардынацыйнай рады.
вы ваше меркаванне про тое, як найхутчэй скончыць вось тое, што адбываецца, вы сказалі так, цытата: зараз інструменты ўціску павінны быць накіраваныя на тое, каб ён зразумеў, што беларускі народ яго не любіць, ён не выбіраў яго. Ну, па-першае, ці не ўсё адно яму у дадзенай сітуацыі? Добра, не любіце мяне, галоўнае, я пры ўладзе. Ці другі сітуацыі, он паглядзець сённяшні візіт на гэтую ялінку навагоднюю. Дзеці радасныя, робяць селфі, усе вакол яго толькі тыя, хто яго любіць. Карцінка створаная, можна жыць у этой карцінцы. Ну, нельга жыць, Зміцер, у гэтай карціны. Можа быць, ну, я таксама не верю, што там жывецца проста. Ну, как бы, вы разумееце, можна любую карцінку зрабіць і паказаць, да, тут усе задаволены. Але, слухайце, но атачэнне Лукашэнкі зараз таксама і тыя людзі, які прысутнічаюць на нейкіх перамовах ці нейкіх сустрэчах працоўных, іх усё менш і менш, гэта першае. Вельмі шмат сліваў інфармацыі знутры сістэмы, вельмі шмат людзей сыходзіць з сістэмы. І тут таксама ёсць ўсё ж такі не толькі ўнутры краіны, але за межамі суб'екты, які падціскаюць Александру Лукашэнку рабіць крокі ў выглядзе рэформы, у тым ліку і Расійская Федэрацыя. Бо беларускі народ, менавіта беларускі народ паказаў, што ён не абіраў Александра Лукашенка. 4 месяцы ідуць пратэсты ў Беларусі, і ну как бы не заўважаць гэтую сітуацыю немагчыма. І калі нейкія перамовы, нейкія пагадненні, все што заўгодна Александр Лукашенко будзе ажыццяўляць ад імя Беларусі, гэта будзе выклікаць у беларускага грамадства зноў пратэсны настрой. Яны не прымуць і не прымаюць Александра Лукашенка як прэзідэнтам. І такіх людзей большасць. Тое, што мы бачылі ў гэтым годзе, такога ніколі не адбывалася, каб відавочна была перамога дэмакратычнага кандыдата на выбарах Святланы Ціхановскай. Ольга, я хацеў бы ўсё ж такі яшчэ крыху на іншую тэму, каардынацыйная рада, але завяршаючы, можа быць, гэтую тэму каардынацыйнай рады, я прыгадываю першыя моманты стварэння каардынацыйнай рады, калі вось ёсць прэзідыум, ёсць асноўны склад, і такі быў уздым, што я не адзін раз чуў ад пэўных людзей нават такую крыўду, што а вось мяне не запрасілі, а вось мяне не ўключылі. Потым пайшла размова пра тое, што вот уже там па-за асноўнымі другое кола каардынацыйнай рады, там ледзь не 30 000 заявак, ці нават болей уже на уваходжанне ў раду паступіла. Сёння, калі крымінальныя справы, калі пасадкі, калі рэпрэсіі, наколькі актыўна людзі далучаюцца, ці можа наадварот зараз вот как бы заціхарыліся і сыходзяць, ну, прынамсі, размоваў пра тое, што вот, а вот я вот шкадую да гэтага часу, што мяне ў асноўны склад, а то і ў прэзідыум не ўключылі, ўжо не чую такога. Ну, добрае пытанне, дзякуй, Зміцер. Ну, ніхто не сыходзіць, я гэтаму рада. Канешне, людзі далучаюцца да пашыранага складу. Мы праводзілі месяц таму хакатон сярод сябраў пашыранага складу. У нас было 3 праекты пераможцы. Таму мне падаецца, што не трэба крыўдзіцца усім, хто хоча працаваць. Ёсць месца ў Беларусі для таго, каб гэта рабіць. І ў нас некалькі сябраў пашыранага складу, які былі актыўнымі, яны ўвайшлі пасля ў асноўны склад, таму тут заўжды ёсць месца актыўнасцям. Той, хто працуе, хоча рабіць, ён гэта будзе рабіць, працягваць незалежна ад рэпрэсій. Ну да, можна рабіць, і, как говорится, ёсць магчымасці і ў нашых так званых сілавікоў распачынаць новыя справы, але не спыніць. Пытанне ў тым, што сёння крымінальную справу можна распачаць за што угодна. Координаційна рада, вийшов ти на вулицю, поглядів ти вліво ці вправо, ні в той бок, ні так. Ну, то бок тут, коли у країні правовий дефолт, казати про те, що хтось, максимум, усерйозно сприймає ось те, що вони зараз роблять, це просто, ну, мені ось, як чоловіку, який має юридичну едукацію, скончив Академію Міністерства внутрішніх справ, мені просто кривдно за тих людей, які там знаходяться і пишуть гэты рапорт, збуджають гэты справи. Ну, це просто ганьба. Це просто ганьба офіцерська.
Гэта немагчыма. Вы ж бачыце, што вы робіце. Дмітрый Каблоў пытаецца, як можна звязацца з прапановай па развіццю дзейнасці каардынацыйнай рады наўпрост, без ботаў і валанцёраў. У нас ёсць на сайце каардынацыйнай рады Рада Vision кантакты, можна зайсці туды і напісаць нам на мэйл. І гэта ўжо будзе ў абход ботаў і валанцёраў, як піша Дмітрый Каблоў. І вот наўпрост... Можна напісаць мне ў Фейсбуку, напрыклад. Вот так, адкрытая усім прапановам Вольга Кавалькова, прачытае ваши допісы, прапановы і адкажа. Вольга, крыху пра іншы накірунак тваёй дзейнасці. Ты такі чалавек, які каардынуе супрацу офіса Светланы Ціхановскай і нацыянальнае антыкрызіснае кіраванне Паўла Латушкі. Як атрымліваецца каардынацыя? Нормально атрымліваецца каардынацыя. Можа, не так часта мы можам бачыцца, але ў нас кожны тыдзень праходзяць тэлефанаванні. Zoom нас шмат чаму навучыў і не быць побач адзін з адным, але быць на сувязі. Таму кожны тыдзень мы абменьваемся сваімі планамі, ідэямі на тыдзень. З кім цяжка пабачыцца? З Ціхановскай ці з Латушкам-то, вот табе як каардынатару? Павел Павлович знаходіцца ў Варшаве, Святлана знаходіцца ў Вільні, таму, канешне, у Варшаве нам прасцей бачыцца, а з Вільні больш складана. Але ўсё роўна каардынацыя адбываецца, калі нейкія пытанні ёсць, мы таксама, у нас ёсць чаты, мы спісваемся, запытваем адзін аднаго, што хто думае па гэтай тэме, бываем незгодныя. Я бываю таксама незгодная з нейкімі прапановамі, планамі. Вольга, вот так вот, сумленна можаш адказаць, вот паміж намі нас ніхто не падслухае. Скажы, калі ласка, вот все ж таки зараз я шмат чую про тое, што зараз ідзе такое, не супрацьстаянне, а такая, нібыта спаборніцтва паміж офісам Ціхановскай і вот накам Латушкі, за ўплыў, за там нейкія вот хто там лепшы, хто там вот, вот такое вот лёгкае спаборніцтва ёсць оно ці нема? Нема такого. Вот шчыра сказала, як Мне падаецца, што спаборніцтва можа быць толькі ў той сітуацыі, калі мы дасяглі мэты. Пакуль усё ж такі мы знаходзімся ў сітуацыі, калі для мяне не зразумела, за што спаборнічаць. Першае, спаборнічаць магчыма, калі ўсё ж такі мы будзем бачыць, што нейкі працэс ідзе і Александр Лукашенко гатовы все ж таки пакінуць свой пост с миром. Але на гэтым этапе все ж таки мы думаем, якім чынам магчыма все ж таки наши все высілкі прыкласці ў одну кропку. У нас могуць быць розныя падыходы, розныя метады, мы можам думаць по-рознаму, у нас могуць быць розныя людзі ў камандзе, але мэта у нас ва ўсіх адна, гэта дэмакратычная Беларусь. Атрымліваецца скаардынаваць працу гэтых двух структур такім чынам, што вот сапраўды, так, мы зараз вот гэтую работу будзем выканаць, вот такая у нас задача, каб выканаць гэтую задачу, ты робіш вот гэта, а ты вот гэта. І абедзве структуры, там іх усе магчымасці ідуць і выконваюць пастаўленую задачу. Ці кожны жыве... кажу, ці кожны, в прынцыпе, жыве ў адпаведнасці са сваімі, дзейнічае ў адпаведнасці са сваімі планамі, стратэгіямі, задумамі? Кожны дзейнічае сам, але калі ёсць тэмы такія, якія важныя для ўсіх, па іх, канешне, мы маем там размовы, абмеркаванні. Калі хтосьці, камусьці прыходзіць ідэя нейкай ініцыятывы, і ён можа рэалізаваць самастойна, мае для гэтага капітала кампетэнцыі людзей, то, калі ласка, гэта магчыма рабіць. Я кажу, што мэта адна,
І ўсе тыя ініцыятывы, якія ёсць зараз, яны на яе працуюць. Мы можам увогуле гэта натуральна і нармальна, калі ёсць нейкая тэма, па ёй ёсць розныя меркаванні. У гэтым жа таксама ёсць дэмакратыя, калі перамагае нейкае меркаванне. Галоўнае чуць меркаванне адзін аднаго. Вось тут вельмі важна, каб гэта было і паміж намі, паміж беларускім грамадствам, каб мы чулі адзін аднаго і прымалі рашэнні, якія таксама грунтуюцца на сітуацыю ўнутры краіны. Мы уже абмяркоўвалі гэтае пытанне, але абмяркоўвалі яго, вось, можна сказаць, на самым пачатку гэтай вымушанай эміграцыі і цябе, і там шэрагу іншых паплечнікаў. Зараз кола вымушаных эмігрантаў павялічылася. Здаецца, такое можа скласціся адчуванне, што вот рэжым бярэ сітуацыю пад кантроль, і тым больш рэальным становіцца вот тое, пра што мы казалі, што вот гэтыя структуры і ўсе вот вы там, гэта як такое яшчэ адзін урад у выгнанні. Ёсць такое ці няма? Мне няма. Я домой збіраюсь. Калі? Я тебе паведамлю. Ну, то есть, ўсё ж таки дачакаўшыся, калі ўсё ж таки будзе змена рэжыму, ці магчыма такое, што і не чакаючы гэтага? І не чакаючы гэтага. А ўсе гэтыя там крымінальныя справы? Ну, все будем бачыць, як будзе развівацца сітуацыя. Тут зараз вельмі складана штосьці прагназаваць наперад. Мы робім усё для таго, каб перамовы і ўсё ж такі ўсё для таго, каб выхад з гэтага крызіса адбыўся мірна, мы зараз робім. Я упэўнена і спадзяюся, што гэта адбудзецца. Я хвалююся просто таксама, разумееш, для чалавека, які шмат робіць і працягвае рабіць і будзе рабіць для сваёй краіны. Я вельмі перажываю там і за сяброў сваіх, якія зараз знаходзяцца ў вязніцы, і за тых палізняволеных, і іх колькасць павялічваецца. Гэта сітуацыя, якая, канешне, хвалюе усіх, і мы ўсё робім для таго, каб гэтыя людзі таксама хутчэй былі разам з намі і са сваімі блізкімі. Вольга, я не ведаю, ці бачыла ты маю размову з Уладзімірам Мацкевічам вось буквально днямі, але ён у чарговы раз звернуўся да такой тэмы, што зараз увесь офіс Святланы Ціханаўскай, да прыкладу, ну і ўсе і тут у Беларусі, і за яе межамі павінны працаваць на тое, каб вярнуць Ціханаўскую ў Беларусь. І вярнуць, прычым не калісьці там, калі рэжым падзе, і яна на белым ці ружовым поні сюды прыедзе, а вось ужо зараз, не чакаючы гэтага, а вот зараз, каб такім чынам даць новае дыханне пратэстам і гэтак далей. Як ты ставішся да гэтай сітуацыі? Вот ён казаў, што павінны быць там прадстаўнікі АБСЕ, я не ведаю, там Савета Еўропы, дыпламаты, якія сядуць разам з ёй машыну ў Вільні і паедуць па ўсім шляху сюды да Беларусі. А тут ужо беларусы, там як мінімум там 5,5 мільёнаў стаяць каля каменнага лога і сустракаюць яе. Вот на гэта павінен працаваць і офіс, і ўсе астатнія. Як табе такая ідэя? Гэта досыць складанае пытанне, бо такія рашэнні для сябе павінен прымаць асабіста кожны чалавек, які знаходзіцца ў бяспецы ці ў небяспецы ў сваёй краіне. Таму, канешне, мы робім усё для таго, каб усе тыя людзі, які з'ехалі, у тым ліку і Святлана, і іншыя, яны вярнуліся ў Беларусь. Канешне, гэта быў бы гэта правільны крок. Мы знаходзімся тут не па сваёй волі. Мы не абіралі гэты шлях і не зразумела, чаму мы тут. Але такое рашэнне павінен прымаць кожны чалавек асабіста. І міжнародная супольнасць, канешне, калі такое рашэнне асабіста для сябе чалавек прымае, адчувае сітуацыю, то тут ужо тыя, хто можа гэта забяспечыць, гэта міжнародная супольнасць, канешне, яны будуць падключаны. Калі яны будуць такія гаранты бяспекі для такіх людзей, то, канешне, Святлана, я думаю, што яна такое рашэнне можа для сябе прыняць і вярнуцца дадому.
Але ты вот сам знаходзішся зараз у Беларусі внутрі краіны. Наколькі ты вось сам адчуваеш, што ну как бы мы можам зараз вось у гэтую хвіліну пра гэта размаўляць. Ну как бы вот нам тут таксама досыць складана, бо дома ты ўсё адчуваеш. Ну, мы, конечно, там стэлефаноўваемся кожны дзень з калегамі, сябрамі, знаёмымі, каб разумець, што адбываецца. Але ўсё роўна ўнутры больш зразумела. Ну, что тут разумець? Мой аргумент у адказ Мацкевічу быў на тое, што нават калі яна будзе ехаць у суправаджэнні там дыпламатаў ці прадстаўнікоў там таго ж самага АБСЕ, ООН ці хоць каго-небудзь іншага, прыедуць яны на мяжу, там скажуць адпаведныя людзі: так, а Светлана вось сюды ў гэты пакойчык на асабісты дагляд, і потым раз і няма Светланы. Вот і ўсё. Вот что чакае, на мой погляд. Ну, Мацкевіч там можа і лічыць, што вот яны на гэта не пойдуць, калі такая будзе сустрэча і такое суправаджэнне. Ну вот я как-то не вельмі давяраю ўсё ж такі. Мне падаецца, зараз яны такі чик ва-банк. Усё, што мы можам, усё мы зробім. Але ну, как бы, у мяне адчуванне, што яны не разумеюць, што чым большы ціск ты ажыццяўляеш, тым больш дрэнна агулам для краіны. А яны залежаць ад людзей. Гэта ніякая групка людзей там нанятых на працу. Увы, усе дзяржаўныя служачыя, усе людзі, якія працуюць на сістэму, яны залежаць ад беларусаў, ад людзей, якія плоцяць падаткі, якія ўспрымаюць іх службовымі асобамі. Ну, как бы, калі вось гэты крызіс улады адбываецца, і людзі не тое, што ў Александра Лукашэнкі, яны сёння ў чыноўніках, у міністрах, яны ні ў кім не бачаць прадстаўнікоў народа. Так вось гэта тупік. А выйсці з гэтага тупіка можа быць толькі перамовы, разуменне адзін аднога. І адна з задач Координацыйнай Рады гэта таксама еднасць унутры грамадства. Лукашенко, яго там паплечнікі, яны заўжды пытаюцца падзяліць гэтыя з адным сцягам, тыя з другім сцягам, гэтыя ворагі, гэтыя нармальныя. Мы нікога не дзелім. Гэта краіна, у гэтай краіне павінна быць утульна ўсім людзям, незалежна ад палітычных перакананняў. Любіш ты Лукашенка? Окей. Падабаецца табе іншы кандыдат? Ну, добра. Але мы павінны прымаць волю большасці. Большасць яго не прагаласавала. Што з гэтым рабіць? Давайце думаць разам. Мы за жніўня кажам, никакую уладу ніхто не захоплівае. Мы кажам: слухайце, мы гатовы размаўляць. Давайце пачнем гэту размову для краіны, для людзей, для дзяцей, якія вашых дзяцей, якія жывуць у гэтай краіне. Ну, калі яны не чуюць і у іх няма адчування, што не толькі з імі звязана гэта краіна, ну, мне проста тады, я не ведаю, што яшчэ магу ім сказаць гэтым людзям. Ну што ж, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі дыялог, перамовы і ўсё астатняе яно будзе, і да лепшага будзе ўсё. Дзякуй вялікі. Вольга Кавалькова, Зміцер Лукашук у сумеснай праекце Еўрарада і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.